Ці можа існаваць без дзяўчат ансамбль народнай музыкі і як спраўляюцца лявоны без жаночых галасоў? У чым адметнасць песень Воранаўскага раёну? Пяём некоторые песни, и они нам на душы ляжаць, і кожны дзень мы з яе начинаем і, можа быць, і канчаем. Пра гэта і не толькі нам раскажуць і спяюць удзельнікі народнага ансамбля народнай музыкі і песні «Лявоны». Ходзіць і лунае, будзе вечна жыць. А таксама мы зноў зазірнем у скарбонку гісторыі і паглядзім, пра які музычны інструмент нам раскажа Аляксандр Крамко. Была такая дудка, яе называлі безатулін. Яна таксама выкручвалася пастухамі з дрэва вясной. Усё гэта сёння ў фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вышываны, падарыў ёй каханы. Вітаем вас, даражэнькія мае! Вітаем усіх знаўцаў і аматараў беларускай народнай песні. На вашых тэлеэкранах фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». Мы прыходзім да вас, каб падарыць хвіліны асалоды ад такой простай і любімай беларускай народнай песні. Мяне зовут Ларыса Мятлеўская. Я Сяргей Выскварка, і сёння мы на Гарадзеншчыне у Воранава. Сустракайце народны ансамбль народнай музыкі і песні «Лявоны». Мы з чорнаю працай вітаемся тром. Здароўя жадаем усім 100 гадоў. Каб шчасце вялося і добра жылося, і радасць дзяліць папалам. Ад шчырага сэрца і з нізкім паклонам лявоны нясуць песні вам. Добрый день добрым людям! Ад нашай воранаўскай зямлі, дзе расце беларуская бульба, дзе шчырай працы нашай плён, прыміце, калі ласка, наш хлеб-соль і нізкі да зямлі паклон. Чаму ж нам не петь, чаму ж не гудеть, калі ў нашай хатачцы парадак ідзе, калі ў нашай хатачцы парадак ідзе, чаму ж нам не петь, чаму ж не гудеть, мой сынок калысачцы, як бычок траве. Чаму ж нам не петь, чаму ж не гудеть, Парсючок пад лаўкаю бульбачку грызеть, Парсючок пад лаўкаю бульбачку грызеть. Чаму ж нам не петь, чаму ж не гудеть, калі ў нашай хатачцы парадак ідзе, калі ў нашай хатачцы парадак ідзе. Шаноўныя, дарагія лявоны, давайте з вами пазнаёмімся. Давайте. Я Ларыса Мятлеўская. Ведаеце, Вот это выскварка. Пабачыла столькі хлопцаў, аж вочы гараць, паглядзіце. Вот вы скажыце, чаму менавіта Лявоны? В первоначальном составе нашего коллектива были два брата, отчество которых Леоновичи. Ну и так, на всякий случай, а вдруг, и хлопцы из народа, и так подходят, и звучное какое-то название получается. Ну, давай, Лявонами будем? Будем. И все, стали Лявонами. Ну, дык во же, прыемная гісторыя такая, незвычайная. Скажыце, а вы былі ля вытокаў гэтага ансамбля? Нет, основателем нашего коллектива является Вячеслав Константинович Мацкевич. Но лучше пускай он сам расскажет. У него больше, так сказать, эмоций. Это его детище. Калі ласка. Дорогі Саша і дорогі Лявони, дякую вам шчыра, што вы мяне запрасілі сюды на гэтае свята. Хочу сказаць, што кіраваў я ансамблем з 82 года 33 гады. И где мы только не были, у Японии не были, у Китае не были. Зато объездили у Польшчы, хіба больш за 30 разоў былі, у Азербайджане, у Америке, у Берлине. Так вы цяпер на заслужаным адпачынку Так. і назіраеце за творчасцю ансамбля. Можа, вы такі эксперт гэтага ансамбля? Я цешуся заўсёды, як яны выступаюць, і вельмі ім апладырую. А Дякую, скажыце- дякую шчыра вам, дарагія мае. Скажыце, яны лепшыя за вас ці трошкі падводзяць? Ну, дзе ж ты, я прызнаюся, што яны лепшыя. Зато я шчыра. А яны няхай стараюцца. Ага. Яны стараюцца, але хутка будуць лепшыя. Ну, праз 33 гады дакладна будуць. Напэўна. Але пабачце, якія цудоўныя хлопцы, во, маладыя. Каб пры мне былі яны, ой, мы ж. Ведаеце, а мы калі да вас ехалі, нам сказалі, што лявоны, усе мужыкі, ні адной лявоніхі. Ну Ці то так. падманілі, Неправду ці то ў мяне говорили. ўваччу не так. Неправду говорили. Вот наша Лявониха Светлана, которая всегда нам помогает на ответственных выступлениях, на выступлениях, конкурсах, фестивалях, заграничных поездках, турне, всегда наша ведущая, наша Лявониха Светлана. А я цяпер жадаю хлопцам, каб яны яшчэ доўга спявалі, а я цешыўся імі. Такія словы трэба завершыць песняй. Жывем з суседзямі Літвы, і на абшарах нашы крокі журчаць лічбы і дзітвы, якія ў Нёмана прытокі, хутка бялійскі курганы. Час памаўчаць і падзівіцца, як сведкі вечнасці яны, як нам з Літвою парадніцца. Воранаўскі край, ветразем лунай, хай жыве найлепшая надзея, светлы снежай край, край зялёны май, прыгажэе край і маладзее, мы маем слаўных землякоў, у нашай жыў гісторык Нарбут, у светлай памяці вякоў, край захавае яго мары, тут Багушэвіч з намі быў, як свой настаўнік пачынаўся, а там Міцкевіч малады, бываў не раз і закахаўся. Воранаўскі край, ветразем лунай, хай жыве найлепшая надзея, светлы снежань край, край зялёны май, прыгажэе край і маладзее. Воранаўскі край, ветразем лунай, хай жыве найлепшая надзея, светлы снежань край, край зялёны май, прыгажэе край і маладзее, прыгажэе край і маладзее, прыгажэе край і маладзее. Народны ансамбль народнай музыкі і песні «Лявоны» быў створаны ў 1982 годзе на базе Воранаўскай дзіцячай музычнай школы. З першых дзён свайго існавання у яго склад уваходзілі ў асноўным выкладчыкі гэтай школы, прытым толькі з ліку мужчын. Усе песні лявонаў гучаць у шматгалосным выкананні. Знаходзіцца месца і сольным нумарам, і выкананню акапэла, і бадзёрай інструментальнай музыцы. За ўвесь час свайго існавання калектыў неаднаразова станавіўся дыпламантам і лаўрэатам абласных, рэспубліканскіх фестываляў і конкурсаў. Дэманстравалі яны сваё майстэрства і на міжнародным узроўні. Галасы лявонаў гучалі ў Польшчы, Літве, Латвіі, Эстоніі, Расіі, Азербайджане, Германіі і ў ЗША. Гарадскі пасёлак Воранава, які з'яўляецца адміністрацыйным цэнтрам Воранаўскага раёна, размешчаны на паўночным захадзе Гродзенскай вобласці. Першыя гістарычныя згадкі пра пасёлак у гэтых мясцінах адносяцца да 16 стагоддзя. Название Воронова встречается с 1536 года. Раньше была здесь речка Болотянка. Вокруг нее были болота, топи какие-то. Вот, и как память об этой речке остался только маленький такой ручеек. Візітнай карткай воранаўскай зямлі можна смела назваць шматнацыянальны склад яе жыхароў і добрае стаўленне адно да аднаго. Больш за ўсё, хто жыве? Беларусы, літоўцы ці, можа, якія іншыя людзі? Процентов 80 это поляки. Есть другие национальности, но преобладают все-таки вот эта вот национальность. Так, зразумела. Поэтому здесь костел. Воранава можа здзівіць любога не толькі прыгажосцю і маляўнічасцю пейзажаў. Гэты спакойны і ціхі пасёлак уражвае вельмі развітой інфраструктурай. У нас вот на этой площади все собрано, все, что необходимо нашему человеку. Дом культуры, и магазины, и аптеки, и банки, и администрации, и суды. З аптымізмам глядзяць жыхары Воранава ў будучыню, бо падрастае новае пакаленне, якое будзе берагчы гісторыю і шанаваць традыцыі продкаў. Шаноўныя, скажите, з якой песні вы любите пачынаць рэпетыцыі? Я думаю, что с самой последней, которую мы учим, и на завтра надо ее петь. Хотелось адзначыць тое, что мы уже 37 годов пяем некоторые песни, и они нам на душе ляжаць, и каждый день мы з яе начинаем, и, может быть, и кончаем. И хочется А спевать хочется, и спевать. Да, хочется Эти петь, песни, так. хочется чего-то нового, и хочется что-то новое сделать. И поэтому всегда с удовольствием поем на сцене те песни, которые у нас появляются в репертуаре. Своеасаблівы Мы, можа ансамбль. быць, сёння пачуем якія-небудзь из них? Ну, Одну из них. Одну из них мы пачуем, которая вельмі популярна была ў нашай мясцовасці, в Воронаўскім районе. Песня называется «Чаму ж не пришел?». Чаму ж не пришел, як месяц зышоў, я ж цябе чакала. Ці коня не меў, ці сцежкі не знаў, ці маць не пускала. Ці коня не меў, ці сцежкі не знаў, ці маць не пускала. І коня я меў, і сцежку я знаў, і маці пускала. Малшая сястра, бадай не ўзрасла, сядэлца знавала. Старшая сястра сядэлца знайшла, коня сядлала. Едь, браточак мой, да дзяўчыны той, што цябе чакала. Едь, браточак мой, Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, скочу, пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хачу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хачу. Ой, даражэнькія, вы проста прачыталі мае думкі і проста подых майго сэрца. Таму што не раз я сустракала гэтыя словы ў фальклорных зборніках, але толькі нотаў не мела і не ведала, як яна спяваецца. Але вось сэрцам адчувала, што менавіта так. Дзякуй вам. У іх сваё прачытанне гэтай песні, таму што у другіх частках Беларусі е спяваць крышачку іначай. Іначай, З такім так. надрывам нават, а у вас она такая. І наш першы руководитель Вячеслав Константинович написал нам так. И мы вот так и ей спели. До сих пор. І гэта, до сих пор Она так. гэта выпадае, што гэта самая першая песня ў рэпертуары вашага ансамбля. Так. Одна из першых. А наогул, ну, прыблізна хаця б, колькі у вас у рэпертуары песень? Каля 100. Каля Ну, 100. я хацела І што, і сказаць- от тыя маладыя хлопцы ўсе 100 ведаюць? Яны ведаюць 33. Трэба, мабыць, ужо нешта заспяваць. Ну так, сапраўды. Заспяваем вам песню про тры дубы. Отак. Давай. О, раз, два и три. Астатнія не дубы. Вот так, под дубки. Ой, у полі три дуби, ой, у полі три дуби, похилились на купи, похилились на купи. Ветер дуби шатає, ветер дуби шатає, шатає, хлопець дівку шукає, хлопець дівку шукає. А знайшовши, питає, а знайшовши, питає, питає, а чия ж ти такая, а чия ж ти такая? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, приезжай, буду твоя, приезжай, буду твоя. На камушку синеньким, на камушку синеньким, синеньким говорили с миленькой, говорили с миленькой. Ой, у полі три дуби, ой, у полі три дуби, похилились на купи, похилились на купи. Лявоны, а якіх песень у вас больш у рэпертуары, вясёлых ці сумных? Хочется, чтобы было всего, чтобы Каб гармонія была. Я затронуть думаю, что напополам. чувства зрителя, и чтобы его развеселить, чтобы дать ему возможность всплакнуть, чтобы ему захотелось в пляс кинуться. Хочется всего. А у іх і як і песень, як інструментаў, як і хлопцаў. Маладых, старэйшых, усякіх. Ну, так, Всяких, на любы усяких. густ. Жонка мне казала, думай, дзе капейку збіць, грошай мала, каб на сёння ды па-людску жыць. Ты ж усё пасягаеш, ты не пазор не зрываеш, ты ж усё пасягаеш, толькі песні спяваеш. Грошы, вось дзе ў жыцці бяда, паміж. Набыць даволі грошай, гандляваць пачаў. Але тут мне, пэўна, Божа таленту не даў. О, як я не стараўся, а без грошай застаўся. О, як я не стараўся, а без грошай застаўся. Грошы усе ў жыцці бяда, паміж пальцаў цякуць, як вада. Грошы толькі б за сябе не гроб, а іх будзе заўсёды дакоп. Пэўны таленту на гандлю мне не атрымаць, талент мой наладзіць песню і яе спяваць. А як песні харошы, можа, знойдуцца грошы. А як песні харошы, можа, знойдуцца грошы. Грошы, вось дзе ў жыцці бяда, паміж пальцаў цякуць, як вада. Грошы, толькі б для сябе не гроб, а іх будзе заўсёды недахоп. О! Воронавским краем удалька какая, ходит и лунае, будет вечна жизнь, як студент бедненький, погадал паненку, и юнацким марам не было вяжи. Адам і Марыля нам помнік стварылі, а помнік каханнем завецца. Каб мы сябравалі, каханне стваралі, ад сэрца шчырага сэрца. Караталі ножкі, яны на грудочку, цяпер у лясочку камень той ляжыць, толькі камень гэты ведае сакрэты, як каханнем светлым трэба даражыць. Адам і Марыля нам помнік стварылі, а помнік каханнем завецца. Каб мы сябравалі, каханне стваралі, ад сэрца шчырага сэрца. Люди говорили, что с душой морили, дать и народили, маці шмат дзяўчат. Воронаўцы ж права, пайшлі да Адама, з вершамі Адама выйшлі з цёмных хмар. Адам і Марыля нам помнік стварылі, а помнік каханнем завецца. Каб мы сябравалі, каханне стваралі, ад сэрца шчырага сэрца. Ад сэрца шчырага сэрца. Ад сэрца шчырага сэрца. Якая прыгожая песня. І мне здаецца, што за ёй стаіць нейкая рамантычная гісторыя. Конечно, сейчас парк, в котором мы находимся, это парк графов Путкамеров. За нашими спинами сейчас их поместье. И Адам Мицкевич, когда приезжал сюда, он очень влюбился в жену этого графа, в Марылю. И они тайком встречались в лесу неподалеку, где сейчас находится камень. На последнем свидании, когда Адам Мицкевич долго-долго ее ждал, но она не пришла, он монетой выцарапал на этом камне крест, чем поставил крест на своей любви и этому посвятил свое стихотворение. Хлопцы, і хацелася б на такой рамантычнай ноце яшчэ одну песню, такую беларускую. Можа быць, тую, которую некалі чуў і Адам Міцкевіч. Давайте споем «Туман яром». Туман яром, яром долиною, туман яром, яром долиною. За туманом нічога не видно, за туманом нічога не видно, толькі ж видно дуба зеленого, толькі ж видно дуба зеленого. Под тым дубам крыніца стояла, там дзяўчына воду набирала, да й утопила золото вядзерца, засмутила казакова сэрца. А хто ж тое вядзерца дастане, той са мною на рушнічак стане. Адазваўся хлопец маладзенькі, адазваўся хлопец маладзенькі. А я ж тое вядзерца дастану, я з табою на рушнічак стану. Туман яром, яром долиною, туман яром, яром долиною. Кожны раз, калі я чую гэту песню, маё сэрца спявае. Многія жанчыны Беларусі, я не памылюся, любяць спяваць менавіта яе. І вы цудоўна яе выканалі. І так прыгожа прагучалі музычныя інструменты ў гэтай песні, ведаеце, так лірычна. Вот. Не гледзячы, што іх шмат і такія гучныя, але вось так уліліся, просто душу аддалі, правда? Скажыце, вот такі менавіта набор музычных інструментаў у вашым ансамблі. Гэта наўмысна прыдумана ці выпадкова так выпала? В первоначальном виде у нас было много инструментов. Была скрипка, были дудочки, был валок, раньше им Бялізну утюжили. прасавалі. Ну, так. Маслобойка тоже приобщили, колокольчики были разные. Но время уходит. Майстры, которые играли на их, отошли от нас, а молодые хлопцы еще не научились, ну, учим. Но в Может, перспективе А у вас есть в есть планах. самаробныя інструменты? Есть, А якія? есть. О, вось, Эдик, покажи. ну-ка. Рожок А таки. што гэта за інструмент? Это рог коровы. Ага, але ён спецыяльна зроблены з такім спішчыкам. Мундштучок и Ну, так играет это белорусский язычком. рожок, это Так, ж, белорусский инструмент. рожок. А як ён гучыць? Ого, Ну, прыгожа. цікава. Ведаеце, я вот назіраў за музыкамі, вот хлопцы спяваюць, конечно, так хорошо, стараются. Эмацыйна. Але ж іх вашы музыканты, яны, кожны з іх мог бы салістам быць. І не хуже таго Дрангі расійскага выходзіць на сцэну і выдаваць нумары, праўда ж? Так. Асабліва барабаншчык. Слухайце, тады давайце наступную песню, вясёлую, і каб там было сола на барабане. Будзе. Ой, гуляша Сымонку цяжка жаніць, а мне добра і без жонкі весялей так жыць. Хорошо быццам гускі ходзяць касяком, ён за імі маладымі ходзіць гусаком. Ой, Сымон, Сымонка, ты вядзі невесту ў дом, колькі жыць табе без жонкі, быць халасцяком. Ой, Сымон, Сымонка, ты вядзі невесту ў дом, колькі жыць табе без жонкі, быць халасцяком. Маці хоча мець нявестку, выбрала сама. Сыну добрую нявесту, лепшае няма. Ну, жаніся, сын міленькі, ёсць каго кахаць. Буду я тваіх маленькіх дзетак калыхаць. Ой, Сымон, Сымонка, ты вядзі нявесту ў дом, колькі жыць табе без жонкі, быць халасцяком. Ой, Сымон, Сымонка, ты вядзі нявесту ў дом, колькі жыць табе без жонкі, быць халасцяком. Што ты, маці, кажа сын ёй, не прыйшлі гады. Для жаніцьбы, для сямейкі я замалады. У незнаёмую няволю рана выбіраць. Дай пабыць яшчэ на волі, дай хоць пагуляць. Ой, Сымон, Сымонка, ты вядзі невесту ў дом, колькі жыць табе без жонкі, быць халасцяком. Ой, Сымон, Сымонка, ты вядзі невесту ў дом, колькі жыць табе без жонкі, быць халасцяком. Беларускія народныя інструменты надзвычай разнастайныя, і ў нашай праграме ім адведзена цэлая рубрыка «Скарбонка гісторыі». Давайце заглянем у яе і паглядзім, пра які ж інструмент нам сёння раскажа Александр Крамко. Добрый дзень, паважаныя сябры. Дудка. А сёння я раскажу вам пра разнавіднасці дудак, якія былі ў нас на Беларусі. Была такая дудка, яе называлі безатулін. Яна таксама выкручвалася пастухамі, з дрэва вясной, надразалася кара, пастуквалася, сырадзіна вымалася. Рабілася свістковая прылада, але на ёй не было адтулін. І вось гэту дудку без адтулін пачалі называць дудка-паршнёўка ці паршнёвая дудка. Тут замест адтулін вось такі поршень ходзіць. Вось паслухайце, як яно гучыць. Вось бачыце, асноўны які прыём. Плаўны пераход ад аднаго гука к другому. Раней жа казалі, як зайграе дудар, дык і на пасьбе і валы вушы паразвешваюць, і дудку слухаюць. Вось гэта такая цудоўная дудачка. Знайшлося ў нас у Беларусі дудка па-сапраўднаму без адтулін. Гэта дудка толькі ў адном месцы у Беларусі, у Брэсцкай вобласці, у Маларыцкім раёне была зафіксавана. На від звычайная дудка, свістковая прылада. Тут не весь гукарат, можна і гаму даже не сыграеш, і ўсё, але яна ў веснавых песнях акампаніравалася. Вось, напрыклад, паслухайце, як яна гучыць. Ведаеце, ад чаго гук мяняецца? Ад болей ці меней паветра удуваеш у дудку і адчыняеш вось тут гэта адзіную адтуліну. А зараз я вам пакажу яшчэ адзін цудоўны інструмент. Вось як ён выглядае. Это называется парныя дудкі. Але гэты інструмент бытаваў толькі ў нас у адной Магілёўскай вобласці. На жаль, гэта нашага жукоўскага майстра. Ён зрабіў вось гэту пару дудак мне. І болей на поток гэта не пастаўлена. На жаль, хацелася б, каб гэты інструмент з'явіўся, каб многія людзі мелі магчымасць граць на гэтым інструменце, але іх няма. Папрабавалі іх зрабіць з пластыку. Вось, напрыклад, як гэта вот паршнёвую дудку. Паршнёўка тут поршень ходзіць, і ўсё, нічога асаблівага не патрэбна для этого. Але вот тут эту свістковую прыладу на пластикавых дудках не вельмі атрымліваецца. Але мне здаецца, все-таки насталі той час, калі гэтыя дудкі навучацца вырабляць дзеля таго, каб людзі бачылі, што гэта нашы інструменты, што яны захаваліся, хоць і ў малых колькасцях, але яны пакуль жывуць. І дай Бог будуць жыць яшчэ доўга. Хлопцы, вот скажите, яшчэ цікавасць такая ўзнікла. А хто ваш слухач і глядач? Вясковы, гарадскі? Дзе вы, можа, больш любіце выступаць? На маленькіх сцэнах ці ўсё-такі на вялікіх? Мы выступаем на любых подмостках. И чем больше зрителей, тем, конечно, приятнее. Бывали случаи, что и 3 человекам пели. Нормально. Нет, Ну что? 13 там было. Ну, был, может, 13. Но были такие концерты в Азербайджане, например. Все концерты, которые там проходили, они проходили каждый день в новом городе и всегда на стадионе. И вот стоишь на стадионе, на этой подмостке, который вот и смотришь на стадион, а кому петь? И там хочется уважить людей, и здесь необычно, но приятно, очень много зрителей. Вот скажите, это ж такая отказность ехать некуда в другую державу и представлять не просто свой ансамбль, а всю Беларусь, за тобой же, за плечами вся твоя краина. Вот это вот як отчувание такое вот на таких фестивалях? Вы знаете, было приятно, когда в одном самолете мы летели в Америку. Мы получили приглашение в штат Флорида, и мы летели в одном самолете с артистами. Фильм назывался и до сих пор называется «На Дерибасовской хорошая погода» или «На Брайтон-Бич опять идут дожди». В одном самолете со Спартаком Мишулиным, Андреем Мягковым и Дмитрием Харатьяновым сфотографировались на память. Это здорово просто. А с этих вандровок вы привозите, может, песни какие-нибудь, может, что-нибудь выконываете не только белорусское? Ну да, одна из песен, написанная американским, по-моему, поэтом, да? Янка И Запрудник. Ян Запрудник, а Саша Побыл на нашем концерте, он был восхищен нашим выступлением, и потом мне прислал письмо, в котором написал стихотворение и спросил, может, у вас получится песня на эти стихи. И она и получилась, которую мы сегодня с удовольствием споем. Она называется «Каравай». Каравай, ты мясила, лепшей долечки просила. Каравай, Такая прыгожая песня, і мне здаецца, што ў нашай праграме гэта будзе яшчэ адзін шлягер. Яшчэ адна песня, которую падхвацяць ансамблі Беларусі, і ўжо, прабачце, вашу песню будуць спяваць па ўсёй Беларусі. Вот так. Будет очень приятно. Ці бераце вы удзел у конкурсах і фестывалях? Ну а как же без них? Любой концерт для нас — это как новая веха, страничка нашей биографии коллектива. И чем чаще мы выступаем, тем больше хочется выступать, потому как когда видишь, что зритель радуется, хочется ему еще что-то новенькое, новенькое. Скажыце, з тых усіх узнагарод, которые ўжо ёсць у ансамбля, якая самая значная ці, может быть, самая дарагая вам? Вы знаете, они все по-своему дороги. У нас в коллективе уже есть звание: трижды мы лауреаты республиканского фестиваля, трижды дипломаты международных фестивалей в Польше, в Азербайджане и в Америке. Ну, все это стимулирует для жизни. Я думаю, что это не последнее. Но. Будем как-нибудь приумножать эти награды. Все будет окей. Ну тады песню нам, калі ласка, яшчэ. Да, песню споем на польском языке. Hej, gdzieś tam znad czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegnał się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ona jedna tam została, jaskółeczka moja mała, a ja tutaj w obcej stronie dniem i nocą po niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina! Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Białorusi, przy kochanej mej Marusi. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Шаноўныя лявоны, я ведаю, што ў мінулым у вас ёсць фільмы, знятыя пра вас. Вы ўдзельнічалі ў 90-х у вядомых беларускіх тэлепраектах. А якія у вас планы на будучыню? Спяваць песни для людей, для добрых людей, для вас, для усіх гледачоў Беларусі. Совершенствоваться и всегда быть интересным зрителю. А ўсякія фестывалі, тэлебачанне, кіно, яно само падцягнецца, правда? Конечно. Так. Хочацца вам пажадаць, каб і надалей вы трымаліся такога вот аптымізму, весялосці, каб у вас было столькі вот задору, каб хапала песень у ваш рэпертуар, каб быў прыгожы глядач розных, так сказать, катэгорый. Ну, каб і надалей вы працягвалі вот гэту вашу творчасць і каб гледачы проста захапляліся вамі. Дзякуй, Сяргей, дзякуй. Няхай усе вашы мары здзейсняцца. Дзякую вам, Сяргей. Дзякую вам, Ларыса. Спадзяёмся, што мы вам спадабаліся. А вы нам вельмі спадабаліся. Так што прыглашайце нас яшчэ. І на первый канал можаце, і на другі, і на трэці. На пяты не трэба. За намі не замерзне. А нашим телезрителям от нашего коллектива мы пожелаем счастья, здоровья, успехов, удач, веры в то, что лучшее есть на свете. Приходите всегда на наши концерты. Мы будем рады вас видеть. И всегда для вас мы, Лявоны. Ну тады для нас з Ларысай і для нашых тэлегледачоў яшчэ одну песню, каб была добрая дарога дадому. Тут лявоны вам спяваюць, гледачоў сваіх вітаюць, но прыемна ўсіх вітаць, каб сардэчна пажадаць. Шчасця людзям усёй зямлі, каб здаровыя былі, мелі дочак і сыноў, веру, радасць і любоў. Шчасця людзям усёй зямлі, каб здаровыя былі, мелі дочак і сыноў, веру, радасць і любоў. Рады бачыцца з сябрамі, хто спявае разам з намі, заспяваем жа, сябры, вышэй голасам бяры. Шчасця людзям усёй зямлі, каб здаровыя былі, мелі дочак і сыноў, веру, радасць і любоў. Шчасця людзям усёй зямлі, каб здаровыя былі, мелі дочак і сыноў, веру, радасць і любоў. І ад сэрца песня льецца, хай слухач наш усміхнецца, хочам петь с вами, играть, каб яшчэ раз пажадаць. Шчасця людзям усёй зямлі, каб здаровыя былі, мелі дочак і сыноў, веру, радасць і любоў. Шчасця людзям усёй зямлі, каб здаровыя былі, мелі дочак і сыноў, веру, радасць і любоў, веру, радасць і любоў, веру, радасць і любоў. А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вамі, але зусім хутка мы сустрэнемся зноў. Мы абавязкова працягнем знаёміць вас з новымі таленавітымі фальклорнымі калектывамі і будзем спяваць нашы народныя песні зноў. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага, да пабачэння!